Статус экстрэмісцкай арганізацыі для еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Чарговае абяцанне для народу накарміць усіх ікрой і стронгай. І магчымасці для уладаў Беларусі зарабіць на шэраг пастаўках азотных угнаенняў на еўрапейскія рынкі. Аўторак, 14 красавіка, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я, Валерий Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. На заяву Генпракуратуры Верховны суд прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. Гэты статус азначае забарону дзейнасці, а таксама выкарыстання сімволікі і атрыбутыкі ЕГУ на тэрыторыі Беларусі. У самым універсітэце пакуль што ад каментароў адмаўляюцца. Працяг тэмы ў нашым матэрыяле з Вільні. У заяве з гэтай нагоды прадстаўнік Генпракуратуры абвінаваціў ЕГУ, сярод іншага, у тым, што універсітэт нібыта выкарыстоўваюць спецслужбы суседніх краін, каб нанесці шкоду інтарэсам Беларусі. Поскольку работа университета сопряжена с посягательствами на суверенитет Беларуси, основы конституционного строя и общественную безопасность нашей страны, а преступные действия ряда его преподавателей и выпускников подтверждены материалами уголовных дел о разжигании социальной вражды и розни, о призывах к мерам ограничительного характера, а также о совершении иных тяжких и особо тяжких преступлений, суд допустил немедленное исполнение принятого решения. З 1992 года Еўрапейскі гуманітарны універсітэт працаваў у Менску, пакуль улады не закрылі яго ў 2004. З 2005 года ЕГУ працуе ў Вільні. Тут вучыцца больш за 1000 студэнтаў. Прычым некаторыя, прынамсі да нядаўняга часу, атрымлівалі адукацыю дыстанцыйна з Беларусі. Некаторыя з прапагандысцкіх тэлеграм-каналаў пужаюць студэнтаў, што тых аўтаматычна прызнаюць чальцамі экстрэмісцкай арганізацыі або абвінавацяць у фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Што рабіць студэнтам і выпускнікам, мы запыталіся ў юрыста Михаіла Кіралюка. Не раскрываць сваю належнасць да віну, калі гэта магчыма. Не ва ўсіх выпадках гэта магчыма, але калі магчыма, можна не дэманстраваць гэта, не пісаць пра гэта там у соцсетках, не браць гэтыя дакументы, там, напрыклад, пры перасечэнні мяжы, пры паездках у Беларусь, там, не раскрываць сабе прыналежнасць нейкім найбольш відавочным чынам. У ЕГУ ад каментара адмовіліся і заявілі, што рыхтуюць афіцыйную заяву. Нагадаем, што прызнанне ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыі дзяржаўныя СМІ анансавалі яшчэ на пачатку 2024 года. У верасні таго ж года Генпракуратура звярнулася ў Верховны суд з адпаведным пазовам. Ганна Русінова, Марыя Сысой, Белсат, Вільня. Стала вядома яшчэ пра два выпадкі пераследу беларусаў, якія вярнуліся на радзіму з-за мяжы. У Менскім аэрапорце пасля прылёту з Грузіі затрымалі фатографа Александра Шишко. Паводле праваабаронцаў, інцыдэнт адбыўся ў красавіку. Шишко жыў у Грузіі з 22 года. Ягонае імя неаднаразова згадвалі беларускія прапагандысты, а ў ягонай кватэры адбываўся ператрус. Днямі ж хатнюю хімію з фармулёўкай за спробу садзейнічання экстрэмісцкай дзейнасці атрымала 26-гадовая СММ-спецыялістка Ангеліна Станіславовіч. Яна пераехала ў Польшчу ў 22 годзе, але наведвала Беларусь. Дакладная дата ейнага арышту невядомая. Імаверна, дзяўчына трапіла ў СІЗА летась у жніўні. На сайце Dissident Buy пазначана, што як найменей 112 асобаў цяпер у зняволенні з палітычных матываў менавіта пасля вяртання ў Беларусь. Трагедыя пад Менскам. Каля вёскі Азерцо разбіўся мотадельтаплан. Два чалавекі, што былі на борце, а гэта 45-гадовы пілот і 26-гадовая пасажырка, загінулі. Папярэдняя прычына – пілот не даў рады кіраванню. Паводле відавочцаў, апарат набраў вышыню, а пасля праз парыў ветру крыло апарату склалася, і ён пачаў падаць. Пілот нібыта вываліўся са свайго месца, і дзяўчына засталася ў дельтаплане адна. Цяпер крыміналісты высвятляюць абставіны.
Ну што ж, беларуская стронга замест нарвежскага ласося Лукашенко наведаў Магілёўшчыну, дзе яму паабяцалі сапраўдны рыбны прарыў. Неўзабаве ў краіне перайдуць на поўнае кола вытворчасці стронгі, ад ікры да 1,5-кілаграмовай рыбіны. Колькі будзе каштаваць беларуская стронга і чаму яна застаецца нябачнай для папулярных сервісаў дастаўкі, распавядзе Андрей Сульжыц. Дэгустацыя ікры, маштабнае даручэнне накарміць народ і планы пашырэння вытворчасці. Гэтак выглядаў візіт Александра Лукашэнкі ў рыбную гаспадарку «Палуш» падчас паездкі па Магілёўскай вобласці. Гэтае прадпрыемства спецыялізуецца на гадаванні каштоўнай пароды рыбы – вясёлкавай стронгі. Менавіта ёю дыктатару паабяцалі запоўніць унутраны рынок. Вы обещали завалить страну рыбой. 2500 тонн мы обещали сделать. Увеличиваем. Завалить страну не хватит, товарищ президент. Мы 30 тысяч тонн по импорту покупаем красной рыбы. А когда они выйдут на мощности, будет 2,5 рынок. Ну, под 3. И все остальные по 3000. 10% мы займем рынка к 30 году. Не очень амбициозный план, конечно. Гаспадарка «Палуш» – гэта дачка дзяржаўнага гіганта фарэлевая гаспадарка «Лахва». Планы на будучыню амбітныя. Неўзабаве ў Чэрыкаўскім раёне сфармуюць матачны статак, каб праз год атрымліваць уласную аплодненую ікру і выйсці на поўны цыкл вытворчасці. Паралельна разам з нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыяй распрацоўваюць беларускія кармы. Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, вот даже съем, честно. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станешь. Шулейка, давай пусть шулейка. Лукашенко настолькі натхніўся пабачаным, што загадаў вертыкалі ўлады не марудзіць і пабудаваць яшчэ 10 такіх комплексаў па ўсёй краіне. Гэта, канешне, вельмі буйныя інвестыцыі. Я нагадаю, што, канешне, беларускі бюджэт сёння дэфіцытны, і ўсе гэтыя спробы нешта будаваць у 10-кратным памеры, яны будуць апірацца ў недахоп грошай у бюджэце. Паводле сайту кампаніі «Лахва» чырвоную рыбу пад гэтым брэндам можна набыць ва ўсіх галоўных рэтэйлераў краіны. Аднак на старонках папулярных сервісаў дастаўкі, такіх як «Гіпа» ці «Грын», тавару ў наяўнасці не аказалася. Адная справа – гэта вырасціць гэтую рыбу, а другая справа – гэта забяспечыць нашы гандлёвыя кропкі, каб у кожнай з іх заўсёды была вось гэтая свежая рыба. Мы разумеем, што яна свежая вельмі нядоўгі час, і таму гэта наўпрост такая нялёгкая справа, вось камерцыя ў гэтым сектары. Агулам жа фарэль беларускай вытворчасці павінна быць значна таннейшая за імпартаваную. Калі цана за кілаграм нарвежскай рыбы сягае 60 рублёў, то вытворцы з «Палужа» разлічваюць на цэннік удвая ніжэйшы – ад 27 до 29 рублёў за кілаграм. Андрей Сульжыц, Белсат. Ну што ж, абяцаў ужо Лукашенко калісьці беларусаў накарміць мармуровым мясам, пакуль што ў рацыёне калбасуп, халва са смакам шкварак, марозіва са смакам дранікаў і дзесяцігоддзямі ўжо локшына на вушах. Да іншых тэмаў. Еўракамісія разглядае магчымасць бязмытнага ўвозу ў еўразвяз мачавіны і аміяку, каб гарантаваць еўрапейцам сёлетні ўраджай і стрымаць інфляцыю. Беларусь і Расія ільготаў не атрымаюць. Некаторыя эксперты і польскія вытворцы, аднак, не выключаюць, што экспартныя паслабленні пашыраць дарогу шэраму імпарту азотных угнаенняў, у тым ліку з нашай краіны. Тэму працягне Юлія Цяльпук. Экспорт нафты і газу праз Хурмузскую пратоку застаецца моцна абмежаваным пасля правалу перамоваў ЗША і Іран. Калі казаць пра газ, то да еўразвязу не даходзіць кожны 7-ы кубаметр паліва, а значыць і вырабленых з яго азотных угнаенняў, ад якіх залежыць сёлетні ўраджай. Цана угнаенняў вырасла. Гэты крызіс моцна ўплывае на нашу эканоміку. Нават калі ваенныя дзеянні неадкладна спыняцца, перабоі з пастаўкамі энерганосьбітаў захаваюцца яшчэ некаторы час. Мы абмеркавалі шэраг захадаў, якія прадставім на нефармальнай нарадзе на Кіпры на наступным тыдні. Асацыяцыя еўрапейскіх вытворцаў угнаенняў Fertilizers Europe атрымала доступ да чарнавых дакументаў Еўракамісіі. Згодна з імі, сусветныя вытворцы азотных угнаенняў цягам года змогуць бязмытна пастаўляць аміяк і карбамід на тэрыторыю еўразвязу. Беларусь і Расія ільготу не атрымаюць. Цяпер мыта для ўсіх 5,5–6,5%. Для Менскую Масквы дадатковая аплата 40 еўра за кожную тону угнаенняў. Гэта прыкладна тое самае, што заплаціць мыта ў памеры 30%. Расія, што прадукуе угнаенні з уласнай сыравіны, будзе надалей прадаваць іх еўрапейскім
еўразвязу, хоць і з меншаю маржой. Прыбыткі ж Беларусі, якая мае большы сабекошт угнаенняў, як на дзіва вырастуць. Бо Беларусь прадае ўгнаенні ў ЕС шэрымі маршрутамі, пазбягаючы санкцыйных даплат, даказалі беларускі расследавальніцкі цэнтр і рабочы рух. Для беларускіх угнаенняў, канешне, гэта добры момант шукаць саюзнікаў сярод тых краін, якія пападуць пад нулявыя мыты. Справа ў тым, што 1,2% мирового экспорту, які мае Беларусь па карбаміду, схаваць нейкім чынам можна. Канешне, яны ўжо прапрацоўваюць шляхі, Белнафтахім і горадня Азот. Забіў у званы адзін з найбуйнейшых у Еўропе вытворцаў азотных угнаенняў група Азоты. Маўляў, спрабуючы падтрымаць фермераў, Еўракамісія ставіць пад удар стратэгічную галіну. Еўрапейскім вытворцам, што працуюць на даражэйшым газе, ужо цяпер складана канкураваць з расійскім і беларускім імпартам. Mamy już takie doświadczenia z przeszłości. У нас ужо ёсць досвед супрацьдзеяння. Мы супрацоўнічаем з нацыянальнай падатковай адміністрацыяй, якая ўжо уводзіла санкцыі ў дачыненні да гандляроў угнаеннямі з Беларусі і Расіі ў мінулым. Мы пастаянна сочым за рынкам і рэагуем. Расія ўжо не першы год працуе на захоп еўрапейскага рынку угнаенняў, кажа Юрый Рававы. Скасаванне мытаў на год лічыць небяспечным, калі еўразвяз не будзе развіваць выведку што да паходжання імпарту. Такая выведка. Ёсць, напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыкі, а няма гэтага цэнтральнага органа ў еўразвязе. І таму любая самая добрая аналітыка, на якую апіраюцца людзі, прымаючыя рашэнні ў Брюсселі, можа апынуцца там чыстым нейкім гэмблінг. Пакуль што, дзякуючы беларускім расследавальнікам, еўразвяз даведаўся і знішчыў шэрыя ланцугі паставак з горадня Азоту праз Узбекістан і кампаніі пракладкі ў Польшчы. Юлія Цельпук, Белсат. Дырэктарам беларускага дзяржаўнага тэатру «Лялек» замест Тацяны Тоўсцік прызначаны 49-гадовы Вячеслав Лявоненко. Са студзеня 24 года ён займаў пасаду намесніка дырэктара тэатру, а да таго працаваў у службе аховы ў гандлёвых сетках «Еўрагандаль» і «Дабраном». Яшчэ раней Лявоненко служыў у міліцыі. У 2008 годзе ён атрымаў званне маёра, а ў 2012 яго звольнілі з пасады старэйшага эксперта-крыміналіста заводска РУСа Менску. Гэта не першае прызначэнне былога сілавіка дырэктарам тэатральнай установы. У Менскім тэатры імя Горкага намеснікам па бяспецы, рэжыме і кадрах служыць маёр міліцыі Юрый Петрашэўскі, а Гарадзенскім драматычным тэатрам да 2025-го кіраваў былы вайсковец Ігар Едзіч. Што тычыцца беларускага дзяржаўнага тэатру «Лялек», то ў апошнія гады ён быў адным з самых папулярных у Беларусі. Квіткі на ягоныя пастаноўкі куплялі адразу пасля з'яўлення ў продажы. Цяпер мы бачым такую з'яву, як у тэатры прыходзяць асобы, якія вельмі далёка ад праў культуры, адукацыі, тут можа быць і культура, і адукацыя. І вось гэта небяспека, конечно. Гэта людзі, якія не ведаюць спецыфіку культуры, спецыфіку тэатра. Яго можа ўратаваць гэта асоба толькі тое, што, як вы падкрэслілі, ён 2 гады працаваў намеснікам тэатра, то есть ён уже нейкія механізмы ведае, як яны працуюць. Ну, відаць, нездарма ўсё-такі ў 2020 годзе прыляпілася да міліцыянтаў мянушка тэатралы. Надоечы, дарэчы, прадэманстраваў свой узровень абазнанасці ў беларускай культуры. І яшчэ адзін сілавік былы, цяпер смотрящий за гарадзеншчына Юрый Караеў, які, як памятаеце, арганізоўваў у горадні штурм Рэйхстагу, цяпер вось замахнуўся на штурм Мірскага замка мангола-татарамі. Я толькі нагадаю, што пабудаваны гэты замак быў значна пазней, пасля ўсялякіх і манголаў, і татараў. Ну, а цяпер да іншых тэмаў. Паводле Дзяржаўнага камітэту па маёмасці ў Беларусі расце цікавасць да закінутых будынкаў. І пры гэтым з мапы Беларусі працягваюць знікаць цэлыя паселішчы. Надоечы гэткі сумны лёс напаткаў вёску Стуканы ў Талачынскім раёне, што на Віцебшчыне. Мясцовыя ўлады ўхвалілі пастанову пра фармальную ліквідацыю вёскі, у якой ужо 20 гадоў ніхто не жыве. Ну і пакупніку, атрымліваецца, для пустых хатаў у Стуканах не знайшлося. Зрэшты, вось гэты распродаж. Наколькі на агул гэта добры спосаб адрадзіць беларускую вёску, высвятляла
Ирина Дорофейчук. Дом Забазову в Клецком районе Минской области. Вот такой домик. Паводле нацыянальнага кадастравага агентства толькі за першы квартал сёлета прадалі 431 закінутую хату. 248 з іх новыя ўладальнікі набылі менавіта за одну базовую велічыню, якая цяпер складае 45 рублёў. Вот и сам дом встречаю. Не совсем ровненький, немножко пьяненький, без дверей, без печек. Гэтая блогерка вырабляе сыры, гадуе козы, жыве ў вёсцы стала і, набываючы хату, пашырае сваю сядзібу. Але часцей дом за горадам набываюць не для сталага пражывання, а як лецішча, або каб у старасці пажыць на прыродзе. У вёскі патрэбны, перш за ўсё, сем'і з дзецьмі працаздольнага ўзросту, якія будуць развіваць свае ўласныя праекты гаспадарання, ці адчыняць свае фермы, ці адчыняць нейкія рамёствам займацца. Вось. Ну і той, што дае надзею на то, што будзе замацоўвацца нейкая паслядоўнае наступнае пакаленне, генерацыя дзетак на гэтай зямлі, якія будуць умець гаспадарыць, знаходзіць сабе задачы і працу. Закон, што дазваляе набыць закінутае жытло за одну базовую або праз аукцыён ніжэй за рынкавыя кошты, дзее з 2021 году. Колькасць прададзеных будынкаў расце штогод. Калі ў 2023 такіх продажаў было каля 1000, то летась удвая больш. Але пры гэтым, паводле стану на люты, у адзіным рэестры закінутых хатаў каля 49 тысячаў запісаў. Праяўляюць цікавасць да такой нерухомасці не толькі беларусы, але і замежнікі, як з-за ўсходняй мяжы. Наш Мостовской район, что здесь есть сельсовет Пески. Мы обратились в этот сельсовет и сразу нам всю информацию предоставили. Так и за заходней. Дом murowany, na pewno do remontu, no ale murowany. А ў соцсетках з'яўляюцца ролікі, дзе замежныя блогеры вучаць, як правільна набыць нерухомасць у Беларусі. Пераезд прадстаўнікоў еўрапейскай супольнасці, польскай дзяржавы на тэрыторыі Беларусі ускладнены рознымі абмежаваннямі, у тым ліку пагрозай розных рэпрэсіяў, санкцыяў, якія беларускія ўлады выжываюць бескантрольна ў дачыненні да абсалютна выпадковых людзей. У той час, як расейцы, яны з'яўляюцца абсалютна пажаданай супольнасцю людзей, якіх лукашэнкаўскія ўлады чакаюць на Беларусі. Пры гэтым Лукашенко рэгулярна заклікае ратаваць вёску. Не будет деревни, не будет государства. Але шматлікія дзяржаўныя праекты праваліліся, а сярод закінутых у вёсках дамоў нямала і катэджаў, пабудаваных на грошы з бюджэту. Ирина Дорофейчук, Белсат. Магчыма, ўжо з наступнага года беларусы будуць менш стаяць у чэргах па квіткі да доктара. І гаворка не пра тое, што дактароў адпаведнай чэргаў стане менш. Міністэрства аховы здароўя анансавала запуск мабільнай аплікацыі для пацыентаў. Абяцаюць, што спампаваць яе можна будзе ў 2027 годзе, што, праўда, пакуль што без канкрэтных тэрмінаў. Бадай самай чаканай функцыяй новай аплікацыі будзе магчымасць запісацца на прыём да дактароў онлайн. Таксама паводле Мінздароўя праз тэлефон можна будзе спраўдзіць свае скіраванні і лісты непрацаздольнасці, а таксама замовіць медычныя выпіскі. Працоўная назва аплікацыі «Маё здароўе», мажліва, яна зменіцца. З мінулага года Мінздароўя стварае цэнтралізаваную інфармацыйную сістэму, якая інтэгруе дакументаабарачэнне ўсіх медычных установаў у краіне. Электронныя медкарты ўжо маюць 2 мільёны беларусаў. Менш як праз паўгадзіны распачнецца фінальная серыя чэмпіяната Беларусі па хакеі. Падзея адметная тым, што галоўны прыз упершыню можа здабыць замежны клуб. Які менавіта і хто складзе яму канкурэнцыю ў двубоі за золата, ведае Ян Федаровіч. Надзвычай нечаканыя ўдзельнікі фінальнай серыі чэмпіянату Беларусі па хакеі. Металургу са Жлобіна супрацьстаіць смаленскі «Славутіч». Расійскі клуб толькі ў мінулым сезоне дэбютаваў у нашым першынстве і цяпер мае шанец на залатыя медалі. Пры гэтым «Славутіч» ужо паставіў рэкорд. Раней найвышэйшым дасягненнем для замежнага клубу ў нашым чэмпіянаце было 3е месца. 20 гадоў таму бронзу здабылі хакеісты Рыгі 2000. «Славутіч» прыяднаўся да беларускага чэмпіянату з лагістычных прычынаў. Раз'езды па Расіі каштуюць для небагатай смаленскай каманды занадта дорага.
Гэта канкурэнцыя заўсёды добра. Калі больш каманд, больш добрых гульцоў, калі ты не варышся толькі ў адным гэтым котле, ездзіш там, гуляеш, бо ў беларускіх клубаў зараз не так і шмат магчымасцей гуляць недзе, акрамя чэмпіяната рэспублікі. Металург, нягледзячы на тое, што пачынае серыю на выездзе, выглядае фаварытам. На ягоную карысць большы досвед гульня ў плэй-оф, у тым ліку ў фінальнай стадыі. Каманда са Жлобіна 4 разы здабывала золата. Тым часам у КХЛ Менская Дынама пацярпела трэцюю паразу ў чвэрцьфінальнай серыі з Акбарсам і апынулася за крок ад вылету з плэй-оф Кубка Гагарына. Адметна, што склалася такая сітуацыя пасля нядаўняга візіту на трэніроўку зуброў Лукашэнкі, пасля чаго гульня ў Дынама разладзілася. Напомни, для хоккеиста главное не курить, не наркотики. Вот. Без допинга. Без допинга. Самый лучший. Нарезай и после тренировки угостишь ребят. Еще раз спасибо тебе. Адметна, што гэтак жа было і летась. Лукашенко тады прыехаў да дынамаўцаў напярэдадні паўфінальнай серыі супраць чалябінскага трактара, расхваліў хакеістаў, падарыў ім прадукты. Зубры ў серыі ў выніку саступілі. Хакеісты на 100% вельмі суеверныя. І ўсе гэтыя прыезды, і я думаю, што калі у наступным годзе нам зноў трапіць да плэй-офа, то там будуць неяк яны прасіць праз усе правды і неправды, каб больш да іх не прыязджаў ніхто, каб яны толькі палагаліся на сябе, а не на мёд, сала і што там яшчэ ён падарыў. Чацвёртая гульня серыі з Акбарсам, якая можа стаць для зуброў апошняй у сезоне, пройдзе ў Казані 15 красавіка. Ян Федарович, Белсад. З надыходам вясны камунальнікі вырашылі вызваліць Менск ад аўтамабіляў. Маецца на ўвазе так званы аўтахлам, безгаспадарныя транспартавыя сродкі. Як цвердзяць сталічныя ўлады, працэдура не хуткая. Уласніку даюць 4 месяцы, каб самастойна нешта зрабіць са сваім часцяком заіржавелым аўтам. Калі праігнараваць, машыну вывезуць на сметнік, і выглядае гэты працэс эпічна. Без каментараў. Ну што ж, на гэтай эпічнай ноце ў аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашых сацыяльных сетках, таксама на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем сёння разам з Юліяй Лабанавай. Юля. Вітаю, сёння разберем падзеі дня праз прызму палітычнага аналізу і бяспекі. Спачатку прыгледзімся да візіту Лукашэнкі на паўднёвы ўсход Магілёўшчыны і плану развіцця вобласці. Да нас далучыцца палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруста, таксама губазік, які раскрыў падыход барацьбы са злачыннасцю. У цэнтры ўвагі не толькі пасты ў інтэрнэце, але і, напрыклад, рэчы, якія знаходзяцца ў вас удома. Абмяркуем гэта з Уладзімірам Жыгарам, прадстаўніком аб'яднання Белпол. Не пераключайцеся. Ну і таксама прапануем вам бадай самую экстрэмісцкую апытанку пад нашай стрім-трансляцыяй. Пачынаем студыю Белсат. Валера Роселік і Юлія Лабанова. Ну і уласна экстрэмізм. Кожны дзень літаральна штосьці ў нас экстрэмісцкае з'яўляецца. Ну такая мірная краіна ў нас заўсёды, а тут адны тэрарысты, адны экстрэмісты. Спадарства, а адкуль вось узялося столькі экстрэмістаў у Беларусі? Задаемся мы пытаннем і з вашай дапамогай хочам у гэтым разабрацца. Ёсць у нас, ну, накумекалі мы наступныя варыянты, бо мы беларусы, вось такі гарачы народ, вось экстрэмізм ён у нас у крыві. Ёсць варыянт, што гэта весь экстрэмізм ён ідзе з начных жахаў Лукашэнкі, таму што
Таксама ёсць варыянт, што завезлі замежныя куратары, прынамсі пра гэты варыянт часцяком гаворыць афіцыйная прапаганда. Ну і ёсць варыянт, што няма ў нас ніякіх экстрэмістаў, што вы тут такое гаворыце, калі ласка, галасуйце. Галасуйце, спадарства, абавязкова падсумуем вынікі цягам нашага эфіру, ну а пакуль пяройдзем да нашай першай тэмы. Новая пяцігодка на паўднёвым усходзе Магілёўшчыны пройдзе пад знакам жорсткай эканамічнай мобілізацыі. Падчас наведвання вобласці Александр Лукашенко не проста каштаваў ікру і даваў парады, як наладзіць імпартазамяшчэнне, але і адправіў на дапрацоўку праект развіцця рэгіёна на 26-30 гады. Як выглядала інспекцыя і планы накарміць стронгую ўсю краіну, ужо цяпер вашай увазе. Ну, что сделали за это время? Обещали завалить страну рыбой. 2500 тонн мы обещали сделать. Увеличиваем. Завалить страну не хватит, товарищ президент. Мы 30 тысяч тонн по импорту покупаем красной рыбы. А когда они выйдут на мощности, будет 2,5 рынок. Ну, и все остальные это 3000. 10% мы зовем рынка к 30 году. Не очень амбициозный. Ну, построили 2 сарая. А дальше что? Надо дальше делать, товарищ президент, такие же сараи. Особенность этих кормов очень интересная. Да? Вот, к примеру, это корм для осетра. Осетр питается со дном. А его задача упасть просто быстро на дно. Вот мы засыпаем, и он весь утонул. Так? Вот это корм уже для форели и лосося. Он метр должен опуститься там, от 3 до 6 секунд. Это мы все технически добились. Все эти вопросы. Даже смотрите, гранула больше, видите, как он падает. То есть время у рыбы съесть есть, да? Все, корм работает. Мы сделали корм со всеми необходимыми качественными характеристиками, который не тонет. Он плавает сверху. Рыба поела, вся конверсия, которая необходима, получила. Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, вот даже съем, честно. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станет. Шулейка, давай пусть шулейка. В Беларуси не только креветки, но и икра. Конечно, самое вкусное. Вот ты попробуй. Ага, спасибо. Чтобы публично на всю рассказывал. Ну как? Хорошо. Девчонки, кто хочет ухи? Горячие, вкусные. Настоящая уха. Бульбаши, бульбу едим там и так далее. Но к бульбе надо рыба. И не только мясо и молоко. Для того, чтобы мы себя обеспечили рыбой, хотя бы себя обязать экспортом, нам надо 15 таких заводов. 15. Если будет программа страновая... Не, ну я не вижу тут проблем. Лукашенко падчас наведвання рыбнай гаспадаркі Палуш на Магілёўшчыне даручыў значна павялічыць вытворчасць рыбы і насыціць унутраны рынак, у тым ліку даражэйшымі элітнымі відамі. Ну, але ці ёсць у беларусаў попыт на гэткую прадукцыю і ці апраўданая стаўка на рыбную галіну? Сваё меркаванне нашаму каналу выказаў бізнэсовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. На дадзены момант, калі верыць Белстату, кожны беларус з'едае 15 кілаграм рыбы штогод, і з іх толькі 1 кілаграм 200 грам гэта айчынная рыба, таму у нас больш за 80%. Гэта, канешне, імпарт, і ў першую чаргу гэта імпарт у Расіі. Нагадаю нашым гледачам, што і ў праграме развіцця сельскай гаспадаркі на 2020-2025 год было ўжо прапісана, што мы будзем падымаць амаль на 20% нашу рыбную прамысловасць унутры краіны. Але ў выніку яна упала, яна не вырасла на 20%, а зараз яна падае, мы штогод зніжаем вытворчасць гэтай самай рыбы. Таму вось гэтыя загады аб тым, што мы павінны закідаць Беларусь рыбою, яны маюць пад сабой некую падставу таму, што мы купляем значна больш, і гэта, канешне, вялікі імпарт. Але якім будзе сабекошт гэтай рыбы? Ну, мне падаецца, што зараз тут працуюць в першую чаргу камерцыйныя нейкія умовы, і гэтая рыба будзе даражэйшая за рыбу з Расіі ці рыбу з Нарвегіі і Ісландыі. І да нашага эфіру далучыўся Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік радыё «Свабода», з якім абмяркуем, власна, гэты візіт Александра Лукашэнкі на Магілёўшчыну. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Прывітанне. Ну што ж, хочацца звярнуць увагу ўсё ж такі на самую хіба адметную рэч гэтага візіту. Кіраўнік дзяржавы асабіста правярае якасць корму для рыб, і адзін з, так разумею, кіраўнікоў рыбнай гаспадаркі спрабуе корм, каб давесці якасць. Вось як вам такая рэклама
прадукцыя БНБК, дарэчы, таксама айчыннага прадпрыемства, якое не выйшла на поўнай магутнасці. Пра што сведчыць такі прыклад ахвярнасці з аднаго боку, а з іншага такога жорсткага кантролю? Ну так, в этом сэнсе Лукашенко быў такім заўсёды з 94-го году, ён дэманстраваў такую сваю як бы народнасць, квазінароднасць, вот як і ён да ўсяго даходзіць, і там і ўсё каштуе, і ўсё спрабуе. Ну, это, памятаеце, як это стары анекдот, як ён па тэлефоне бульбу перабіраў, там, добрая, кепская. Ну, вот этот анекдот, это, дарэчы, адзін з нешматлікіх такіх аўтэнтычных беларускіх анекдотаў, які ні ў кого не спісаны, не злізаны. Это вот анекдот про Беларусь. Вось. Ну, а этого мужика, конечно, можно пошкодовать, потому что после той жесткой критики Лукашенком как раз этой корпорации, ну, так уже съешь не только корм, эту живую эту рыбину, что там доведется. Хотя, может быть, это корм и не такие уже там и шкодные, но был готовый, и там кто-то пожартовал, подколов его, что карпом станешь. Ну, тут уж станешь чем заўгодна. Вось. Так что, я кажу, это просто паўтарэнне того, что Лукашенко шмат разоў, шмат дзе дэманстраваў, что вот ён як бы доходзіць до кожнай дробязі. Можно прыгадаць, як ён, памятаеце, кароў інспектаваў абасраных. Вось. Ну, это все в одном стиле. Спадар Юры, ну якраз у нас вось пішуцца нашы глядачы, ну вось уласна, ну хоць рыба не абасрана, і то добра, нікога не звольніў. Ну і то дзякаваць Богу, да. Ведаеце, я як рыбак, як бы, ну не вельмі разумею, што павінна было прадэманстраваць, што чалавек узяў, з'еў там гэтую гранулу, што ён павінен быў распухнуць, там ікры даць адразу вядро, ці што. Ну такая вось загадка. Між тым, глядзіце, вы звярнулі увагу на квазінароднасць Лукашэнкі. І вось нават вось гэтая дэгустацыя, ну дарманы там гаварылі, што вот не тоне, у народным разуменні тое, што не тоне, мы все цудоўна ведаем, якой гэта якасці. Вось. Між тым, паслухайце, хацелася яшчэ звярнуць на адзін момант. Вось тое, што мы бачым, ладна, там гэтыя паднявольныя, яны стараюцца ўратаваць сябе, а вось Лукашенко, ну даволі даўно не было ўсё-такі такой паказухі ад яго, ну можна вось згадаць мост, напрыклад, у Мазыры, але дастаткова рэдка. Пасля 2020 года ён неяк так узяў кірунак, ну больш на абласкванне, скажем так, сілавікоў. І многія эксперты гаварылі тады, што ну разарваны сацыяльны кантракт з беларусамі ў Лукашэнкі, таму няма чаго перад імі тут ужо выкаблучвацца і будзем трымаць у жорсткім кулаку. Ну але вось гэта абяцанне беларусаў накарміць якаснай, смачнай, здаровай рыбай. Гэта што? Гэта спроба вярнуць вось гэты сацыяльны кантракт, які раней быў, перагарнуць вось эту старонку, альбо ўсё-такі, ну як ні круці, гэта ну пра дэмэнцыю хутчэй гаворка, на вашу думку? Не, ну, я думаю, что все-таки это, я кажу, верность себе молодому. Ну, вот он вертается до этой своей стилистики, якую мы памятаем по его молодых годах. Ну, а что тычыцца рыбы, я не такі уже великий специалист. Вот тут Александр Кнырович, які у вас был, он, в принципе, вельмі слушно сказал. Ну, сапраўды, все суседи Беларуси, все 5, все морские державы, во всех есть море. И рыба – это в первую чергу паўсюль, во всем свете, это с моря. Речная рыба нигде не складае значную частку споживания национального продукту. Ну, а паколькі у беларусаў мора нема, ну, вот, як бы, купляем там, купляем сям. В основном, зараз, я думаю, реально, в основном у России. И тому рыба, ну, это все-таки для беларусаў хутчэй деликатес. Магчыма, ёсць нейкія праекты, там вот нехта з атачэння Лукашэнкі сказаў, што 15 такіх заводаў трэба, ну, наўрад ці хоць парочку б зрабілі. Але я думаю, што вот переламіць эту просто сусветную тэндэнцыю, ну, па ўсім свеце, ўсё ж такі рыбныя дзяржавы, это марскія дзяржавы, ну,
А вот Беларуси море Бог не дал. Так что я думаю, что як бы кардынальна вырашыць эту праблему наўрад ці атрымаецца. Давайте яшчэ тады прыгледзімся да нарады па сацыяльна-эканамічным развіцці в обласці, якую правёў таксама сёння Лукашенко ў межах гэтай паездкі. І хацела б зацытаваць, што ён заявіў: трэба мабілізавацца зараз, каб перажыць гэты складаны час, прычым незразумелы час. Я як прэзідэнт не ведаю, да чаго вас рыхтаваць. Звычайна Лукашенко выступаў як гарант стабільнасці, як гарант так, фактычна стабільнасці. А пра што сведчаць ягоныя словы, што я не ведаю, да чаго вас рыхтаваць? Не, ведаеце, я думаю, што ў дадзеным выпадку як бы міжнародная палітыка у пэўным ступені цяперашняя. Это зараз алібі. В принципе, для ўсіх кіраўнікоў амаль усяго свету, можна сказаць. Мы бачым, што адбываецца, скажем, з цэнамі на нафту, што адбываецца з цэнамі на паліва. Яны не ад Беларусі залежаць. Они, зразумела, залежаць в першую чаргу ад вайны, ад таго, як яна пойдзе, чым яна ўсё ж таки скончыцца. І это реальная праблема для ўсяго свету, не толькі для Беларусі. І в этом сэнсе я кажу, што для Лукашэнкі это алібі. Вы ж бачыце, што ў свеце адбываецца. Іншая справа, што он так заўсёды гаворыць. Я не памятаю, каб ён хоць калісьці сказаў: добры год. Добры год будзе, ці добры год быў. Не, заўсёды ўсё, у нас вайна паўсюду. Увесь час всё складана, всё. І это часткова таксама заўсёды было такім алібі. Часткова это інструмент як бы накручвання хвастоў чыноўнікам, начальству, што давайте, маўляў, шевеліцеся. Але ў дадзеным выпадку тут цяжка его попракнуць у тым, што это неправда, што сітуацыя сапраўды складаная. Таму што я паглядзеў справаздачу сусветнай, здаецца, энергетычнай арганізацыі, адзін з самых складаных момантаў увогуле ў гісторыі з энергетыкай. И в этом сенсе Лукашенко может сказать: бачите, это ж не я зладзіў, так атрымалася. Тут в дадзеным выпадку як бы нават вялікія дзяржавы, у кого там и нафта своя ёсць, для іх таксама эта ситуация такая небяспечная. Іншая справа, что, может быть, скажем, тая же Россия можа нейкія бонусы на этом атрымаць, але не факт, што і яна атрымае. І для яе могуць быць негатыўныя наступствы. А ўжо ў Беларусі так як бы тут ее ніхто асабліва не пытае, і ад яе в этом мала што залежыць. Спадар Юры, наконт кому, не Лукашенку, не тому чалавеку, які там беларусам то дождь дае, то яшчэ штосьці, не ему прыбедняцца, што ён у гэтай цяжкай для свету сітуацыі нічога не можа зрабіць. Між тым, наконт гэта алібі, гэтай хітразробленасці Лукашэнкі, яшчэ хацеў адзін момант закрануць з гэтай нарады, ён там таксама падкрэсліў, і апошнім часам ён часта гэта робіць, што не разлічвайце на субсідыі. Дзяржава не будзе дапамагаць. Што гэта, як не стварэнне таксама алібі і праява такой хідразробленасці? Бо з аднаго боку ён кажа: я там даў загад, а вы давайте ўсё гэта рабіце. Калі атрымаецца, то малайчына я, таму што я даў загад, а калі не атрымаецца, дрэнныя вы, таму што вы не выканалі мой загад. Ці так атрымліваецца? Не, ведаеце, тут ситуация такая, что такого кшталту заявы, яны, па-першае, ідуць ізноў жа ледзь з 94-го году, а па-другое, яны такія двухсэнсоўныя. У тым сэнсе, што гаворыцца, што больш не дадзім і не прасіце, насамрэч дадуць, першае. А другое, сэнс этого послания у тым, в замацаванні роляў, это тое, што ёсць добры бацька, хаця строгі, он добры, па жыцці он добры, і дзеці. І дзеці ў яго просяць: тата, дай цукерачку, тата, не дадзім, дам, рэшце рэшт дам.
Мне, дарэчы, некалі распавядаў адзін чалавек дасведчаны, як бы адваротны бок гэтага сюжэту, як Лукашенко ў свой час прыязджаў на адно якраз, здаецца, рыбнае прадпрыемства Машэнскага. І так это па-гаспадарчы, да рабацяг. Ну што, мужики, чым дапамагчы? А рабацягі простыя людзі. Кажуць, да, дзякуй, Александр Григорьевич, все нормально. Все хорошо, у нас босс нормальный, все, заробки. И мне рассказывает человек, який это бачив, Лукашенко робіцца цёмны, як ноч. И потым до Менску вяртаўся, все цёмнае, и проблем было у Машэнскага вельмі шмат из-за этого. То есть, з аднаго боку, не-не-не, нічога не дам, а когда люди говорят, да и не трэба. У нас все нормально, мы нормальные, у нас руки оттуль, откуль трэба растуть. Мы все работаем. Ну, вы кируете там добро в Минску, ну, а работать будем мы сами. А нет, трэба, каб просили, трэба, каб детьми были. Між тым беларусы все-таки... Причем там абсолютно шчыра. Это не то, что яны там какие-то змагары, вораги. Нет, они как бы с нормальным ставлением. Но просто люди, нормальные белорусские работяги, не хотели гулять в эту роль у детей. И это его страшно раз'юшило. Может, больше, чем змагары якія. А вот нормальных работящих белорусов реакция. Дякуй, но мы сами. Памятаеце, дарэчы, як ён увесь час нават сваім чыноўнікам паўтарае, што я выгодны, я вам патрэбны, я самы цудоўны прэзідэнт. Як ён баіцца быць непатрэбным, хаця насамрэч такім і ёсць. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Мы спадарству хочам нагадаць, Юрый Дракахрус, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў з намі на відэасувязі. Мы спадарства пераходзім да іншай тэмы. У Губазіку расказалі, як вядуць барацьбу са злачыннасцю. Адзін з прыярытэтаў пошук так званага экстрэмісцкага контенту. Пад асаблівай увагай не толькі публікацыя, але лайкі, каментары і нават захаваныя файлы. У лічбавую эпоху міліцыя мяняе тактыку, тотальны моніторинг у інтэрнэце. Паводле Губазік, падстава для адказнасці можа стаць амаль якое заўгодна дзеянне ад рэпоста да каментара і нават да захоўвання файла на тэлефоне ці ў перасылцы ў месенджеры. Фактычна пад кантроль трапляе ўвесь лічбавы след чалавека. Міліцыянты таксама паведамілі, што выкарыстоўваюць спецыяльныя праграмы з элементамі штучнага інтэлекту, каб аўтаматычна адсочваць падазроны контент. Пры гэтым ладзяць і візіты ў дамы, дзе шукаюць экстрэмісцкую атрыбутыку. Гэтак віцебскае аддзяленне Губазіка апублікавала відэа гэткай праверкі кватэры, дзе паводле іхнай інфармацыі раней жыў палітвязень, на здымках кнігі, кубкі, кашулькі з гэтак званымі апазіцыйнымі надпісамі, таксама улёткі і сцяжкі. Паралельна ведомства ладзіць так званую профілактыку, сустрэчы ў калектывах, тлумачэнні і папярэджанне пра наступствы. За распаўсюд ці нават захоўванне так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў пагражае штраф або адміністрацыйны арышт да 15 сотняў. А учора начальнік управлення супрадзеяння кіберзлачыннасцю МУС Андрей Кавалёў выступіў з жорсткім папярэджаннем. Цяпер супрацоўнікі міліцыі маюць права выкарыстоўваць фізічную сілу і агнястрэльную зброю для затрымання асобаў, датычных да махлярскіх схемаў. Ну і гэтае рашэнне найперш скіраванае на так званых кур'ераў, тых, хто згаджаецца забіраць грошы ў ашуканых грамадзянаў. Сёння ведомства пацвердзіла сур'ёзнасць сваіх намераў, прадэманстраваўшы практычнае прымяненне новых паўнамоцтваў. З намі ў студыі Владимир Жыгар, прадстаўнік Белпол, на відэасувязі са студыяй спадарства. Гаспадар Владимир, вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну што ж, свае новыя тлумачэнні пошукаў экстрэмісцкіх матэрыялаў Губазік патлумачыў як контрпрапаганда. Вось такое акрэсленне. І
Ну, ці азначае гэта, што фактычна з юрыдычнай плоскасці, з юрыдычных нормаў Губазік канчаткова перайшоў у ідэалагічную плоскасць, і ці гэта канчаткова не дэградуе структуру, якая першапачаткова мелася змагацца з рэальнай злачыннасцю, з фінансавымі махінацыямі, таксама з карупцыяй? Ну, в принципе, можно сказать, что они уже давно переориентировались на борьбу с инакомыслием в Беларуси. Здесь нет ничего, в принципе, удивительного, скажем так. Поэтому то, что, безусловно, все вот эти материалы, которые они используют, это в том числе носят пропагандистский характер. Они стараются запугать людей, они стараются вселить у людей такой страх, что любое действие, даже какое-то незначительное, все равно человек будет определен, то есть установлен и будет задержан. Владимир, ну акрамя вось гэтай прапаганды страху, навязвання гэтай атмасферы, каб людзі баяліся, не рыпаліся, ці можам мы гаварыць, калі простай мовай, што Губазік і іншыя падобныя ім асобіны, яны папросту акучваюць, стрыгуць такую градку, на якой бесперапынна і гарантавана растуць прэміі, розныя пасады? Ну, премии, скорее всего, нет, но вот должности вполне себе такое допускаю. Ну, безусловно, режим больше никогда не допустит ошибок, условно, там, 16-начала 20 года, когда там откручивались гайки, давалась какая-то возможность для людей. Такого уже больше не будет. Они увидели прекрасно, к чему, в принципе, это приводит. И поэтому держать людей постоянно в страхе, держать ситуацию, скажем, под контролем, это их, можно сказать, одна из первоочередных задач. Борьба с преступностью, ну, будем говорить откровенно, у нас организованной преступности в Беларуси как таковой фактически нет, если не считать семью Лукашенко и приближенных, но они ничего с этим поделать не могут, наоборот, даже больше помогают. А с остальной преступностью, скажем так, с текучкой, будут справляться районные отделы внутренних дел. Таксама Губазік заявіў, што будзе выкарыстоўваць штучны інтэлект для пошуку экстрэмісцкага контенту. На ваш погляд, наколькі гэта рэальная захада, рэальны інструмент, гэта спроба больш запужаць грамадзянаў Беларусі, ці яны будуць сапраўды гэтым карыстацца, і як вы гэта бачыце, як гэта магчыма? Ну, как правило, это просто слова, потому что в районных отделах сотрудникам не хватает даже бумаги для принтеров, они покупают это за свой счет, они заправляют картриджи за свой счет, производят ремонт автомобиля за свой счет. Так что, громкие, красивые слова, безусловно, в каких-то единичных случаях, либо там целенаправленно по какому-то направлению, да, это может применяться, но чтобы повсеместно, даже кипот повсеместно так не используется, хотя уже 6 лет как находится на постоянной основе в системе МВД. Владимир, еще такое пытанне наконт відэа мы дэманстравалі, як ужо вось гэтых кур'ераў затрымліваюць, і што яны дазволілі там і страляць, і біць, і гэтак далей. Вось гэта ввогуле што такое? Таму што, прынамсі раней, прынамсі на паперы, ужыванне гвалту, оно неяк рэгламентавалася. Умоўна кажучы, калі чалавек папросту стаіць і нічога не робіць, нейкіх рэзкіх рухаў, не хапае, там не махае зброй, то нема законных падставаў для того, каб яго біць, каб страляць у яго і гэтак далей. Папросту прымаюць і ўсё. А што цяпер? Вось тое, што дэманструюць, гэта што? Як гэта назваць, калі не нармалізацыя гвалту? Таму што вось экстрэмізм, калі мы гаворым, ён паўсюль ужо. Ужо все прызвычаіліся. Экстрэмізм проста паўсюль. А цяпер што? Прызвычайваюць да таго, што і гвалт нармальна. То бок, калі на вуліцы проста будуць там бить милицианты людей. Все, проходите мимо, там, это нормальная з'ява, это стандарт для белорусской реальности. Это на самом деле сложный вопрос, просто потому что ничего нового в этом нет. Если мы говорим
про закон о милиции, там различные нормативные акты. Там все это было прописано. Там статья 20, если не ошибаюсь, 26, 27. Каждый сотрудник милиции знал их наизусть просто. Вот буквально там 3-4 статьи он знал наизусть. То есть это порядок применения физической силы, спецсредств, применение огнестрельного оружия. И поэтому когда-то просто любое применение физической силы по отношению к человеку всегда трактовалось против самого сотрудника. Поэтому любое применение физической силы, спецсредств, это несколько рапортов, спецпроверки. И все равно это могло закончиться, даже если не было установлено, например, там, превышение должностных полномочий сотрудникам, он якобы делал все по закону, все равно депримирование, все равно, например, лишение там, должности, понижение в должности. Это было повсеместно. Сейчас просто это будет работать в обратную сторону. То есть любое применение физической силы, любая жалоба на это никак рассматриваться не будет, даже по отношению, вот скажем так, к лицам, совершившим преступление такого характера. Я ўсё ж таки хочу яшчэ вярнуцца да тэмы экстрэмісцкіх матэрыялаў. Губазік падкрэсліў адмыслова, што не толькі распаўсюд, не толькі перасылка такого кшталту матэрыялаў лічыцца экстрэмісцкай дзейнасцю, але таксама захоўванне. То бок, калі у чалавека умоў захоўвання і перавоз. Калі чалавек перавозіць экстрэмісцкую кніжку, ён таксама падпадае пад адміністратыўную адказнасць, або калі ў яго на носьбітах захоўваецца штосьці такое. Дык вось, адначасова з гэтым праваабаронцы адзначылі ціск на палітвязняў, каб іх сваякі выдаліліся з чатаў, дзе сваякі абмяркоўваюць дапамогу палітвязням, пасылкі, іншыя рэчы. Ну і разам з гэтым Губазік кажа, грамадства, пачысціце кэш сваіх тэлефонаў таксама самастойна. Лепш пачысціць, каб пазней патрапіць пад адказнасць. Вось гэтыя заклікі чысціць самастойна тэлефоны, пазбаўляцца экстрэмісцкіх рэчаў, выходзіць з экстрэмісцкіх чатаў. Чаму зараз мы гэта чуем, на вашу думку? Понимаете, когда в стране там тысячи людей, экстремисты, когда тысячи каких-то там условно книг, телеграм-каналов, чатов, тиктоков, там сайтов, групп различных находятся в экстремистском списке, простой белорус, он просто-напросто, как правило, даже не знает нигде это посмотреть, если это какой-то там, условно какой-то там канал или там какая-то группа в этих экстремистских списках, и поэтому таким образом они намекают на то, что, господа, ничего не читайте, ничего не смотрите. Условно, ты же, если будешь смотреть там ОНТ, БТ, никаких же проблем не будет. То есть они не могут всех поймать, они не могут за всем смотреть, поэтому они намекают людям на то, что сами выходите из всего этого, то есть сами себя изолируйте, и будет вам счастье. Но это в очередной раз показывает, что ни о каком диалоге с режимом идти речь не может. Он вообще двигается не в ту сторону. Все, что делает режим, это попытка действительно зафиксировать вот эту ситуацию, обезопасить себя и создать условия, чтобы никогда 2020 год не повторился. Владимир, ну вы самі закранули вашу улюбленную тему, дыялог з рэжымам. Вось нават самыя апошнія навіны, цяпер вось затрыманне беларускага фотографа, які вяртаўся з Грузіі, адначасова вось абвяшчэнне экстрэмісцкай арганізацыі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Вот дыялог з рэжымам, ён набірае маштабы, на вашу думку? Вот як гэтыя працэсы? Гэта угнаенне градкі для будучых палітвязняў? Як ввогуле вось гэты дыялог з рэжымам вы б окреслили? Как невозможный, как несуществующий, как, не знаю, как плод фантазии определенных лиц, не более. Ну, все, что делает режим, это методично делает то, что выполняет ту поставленную задачу, там еще, которая была поставлена условно там, в 2020-2021 году.
Для диалога должно быть понимание, в том числе со стороны режима, о том, что он допускает ошибки, что нужно что-то менять. Но тогда нужно условно отказываться от чего-то нашей стороне, от чего-то отказываться той стороне, но ничего, нет такого, чтобы от чего они отказались бы. Им просто нужно, чтобы было меньше санкций, нужно, чтобы все было внутри страны под контролем, чтобы людей, которые, фактически признаны или там создан такой ореол, что они враги народа, чтобы их в стране не было. Вот это то, что нужно режиму. И если, как это условно подвести под какой-то там диалог, давайте говорить откровенно, это просто невозможно. Диалог не может быть, когда происходят такие вещи. Владимир, бліц апытанне напрыканцы вельмі караценькае, патрэбна ваше экспертнае меркаванне, тому што мы пытаем у нашых гледачоў, адкуль у Беларусі столькі экстрэмістаў, 4 варыянты адказу, бо мы беларусы народ гарачы, ёсць варыянт, што значных жахаў Лукашэнкі столькі экстрэмістаў з'явілася, ёсць варыянт, завезлі замежныя куратары і няма ў нас ніякіх экстрэмістаў, як бы прагаласавалі вы? У нас нет никаких экстремистов, и все это плод фантазии Лукашенко. 2 в 1. 2 в 1, и это самые популярные отказы в нашем сегодняшнем голосовании. Дякую вялікі вам за сегодняшнюю размову, а таксама за вашу працу. Это был Владимир Жигар, прадстаўнік Белпол. Ну што ж, Валера, цяпер час на нашу традыцыйную рубрыку «Жыццё ў рэгіёнах», якую мы робім супольна з БГ Медыя. Ну што ж, новая дыскусія вакол мовы, беларускай мовы у гарадской прасторы. Назвы прыпынкаў і вуліц усё часцей з'яўляюцца па-расейску альбо ў мяшаным выглядзе. І апошнія прыклады у Гомлі і Маладзешні. У Гомлі новы прыпынак каля скверу імя Янкі Купала атрымаў шыльду на расейскай мове. Гэта выклікала хвалю абурэння ў садсетках. Карыстальнікі задаюцца пытаннем, чаму назвы, звязаныя з нацыянальнай культурай, не пишутся по-белорусски. Ну и подобная ситуация у Маладзешні. Там пасля ремонту з'явілася назва, шильда з назвай будаўнікоў, гібрид, які не адпавядае ні беларускай, ні расійскай нормам. У сацыяльных сетках меркаванні падзяліліся. Адны настойваюць, што публічная прастора павінна быць беларускамоўная, іншыя прапаноўваюць кампраміс, выкарыстоўваць абедзве дзяржаўныя мовы. І вось я, Юля, караценька все-таки дадам тут, як па мне, якраз прыклад будаўнікоў, ён у дадзенай ситуации найлепшы, тому што назвы не перакладаюцца, а транслітаруюцца. Гэта ёсць у беларускім заканадаўстве. А наагул, каб не было гэтай мешаніны, трэба нам адмовіцца папросту ад расійскай мовы і пакінуць дзяржаўнай толькі беларускую. Ну што ж, мы крочам далей па Беларусі. У Пінску чыноўнікі рапартуюць пра падтрымку бюджэтнікаў. Дзесяткі арендных кватэраў для патрэбных спецыялістаў. Але за прыгожымі гісторыямі пра наваселле іншая рэчаіснасць. Жыллё становіцца інструментам кантролю і прывязкай да працы. Гераіня дзяржаўнага сюжэту, педагог Ганна Деменчук атрымала арэндную кватэру, калі змяніла спецыяльнасць і трапіла ў так званы спіс запатрабаваных. Але разам з ключамі 5гадовы кантракт і фактычная залежнасць ад працадаўцы. У Пінску ўжо выдзелена каля 180 арэндных кватэраў і значная іх частка толькі на час працы. На практыцы гэта азначае, што жыллё становіцца не сацыяльнай падтрымкай, а своеасаблівым рычагом. Страціў працу, страціў і дах над галавою. Сістэма, якая падаецца як падтрымка, усё часцей выглядае як механізм утрымання кадраў у абмен на лаяльнасць. Ну что тут сказать, нават вінцікі сістэмы не могуць пахваліцца свабодай у несвабоднай краіне. Тым часам у соцсетках абмяркоўваюць відэа з Ліды, дзе супрацоўніца прадпрыемства паказала свой разліковы лісток і паскардзілася на заробак. На рукі жанчына атрымала крыху больш за 300 рублёў, і гэта выклікала гарачую дыскусію. Відэа ж супрацоўніцы Лідахлебпрадукт хутка стала вірусным. За сакавік пры больш як 100 адпрацаваных гадзінах ён налічылі крыху больш за 1000 рублёў. Аднак пасля ўсіх вылікаў на картку паступіла каля 356. Менавіта гэтая розніца і падзяліла карыстальнікаў. Адны лічаць важна толькі тое, што чалавек атрымлівае на рукі, бо менавіта гэтыя грошы ідуць на жыццё. Іншыя ж сцвярджаюць, трэба ўлічваць увесь доход, уключаючы авансы і дадатковыя выплаты. Сама жанчына называе такі заробак недастатковым, асабліва калі трэба ўтрымліваць сям'ю.
Ну што ж, якая рэчаіснасць, такія навіны, такія і тэмы. І дзякуй спадарству за тое, што былі і застаецеся разам з Белсатам. На гэтым на сёння ў нас ўсё. Дзякуй, Валер. Дзякуй, Юлія Лабанова. І Валера Русселек. Да хуткай сустрэчы.